40 раз посылаўся керу у сваты да сырых камлёў, і каўчэг будаваў свой з веры, што ўратуе жыццё, любоў, давяраўся як брату, зверу, стужкай раіўся, як сястрой. І каўчэг будаваў свае зверы у гасподняе слова Ной, моўчкі зносіў людскія кпіны, дзе ты плаваць сабраўся, Ной, і ў каўчэг запрашаў расліны, як паломнікаў, на пастой, перамогшы вайне з патопам, здзейсніў Господаў запавет. І ўжо не з нуля, а з ноя нарадзіўся на новы свет. У траве Галгофа пусціць крыж карані, і Пілат заміж Бога злічыць вечнасці дні. Галубоў не накорміць разуменнем Язэп, вучнем Бог не адломіць сваё цела як хлеб, не прадасца Іуда, абязвініцца кроў, Каін зробіцца мудрым, Ірад знойдзе любоў, не народзіцца вера, не ўратуецца свет, раб пакіне галеру, крылы страціць паэт. Хіба можна такое хоць на міг уявіць? Час на сподзе спакою, не пачаўшыся, спіць.